Аповеды добрай кнігі. У адным горадзе у бібліятэцы жывуць двое сяброў. Аднойчы яны выпадкова адкрылі вялікі сакрэт. Аказваецца, што ноч о 2:37 і 19 секунд кніжкі ажываюць. З гэтага часу сябры з захапленнем гарталі старонкі кніжак. Бывала, мышанятам трапляліся цікавыя гісторыі. Часам кнігі іх весялілі, часам сябры жахаліся ўбачанага. Аднойчы мышаняты знайшлі добрую кнігу. З таго часу, штоноч яны чыталі толькі гэтую кнігу і кожны раз знаходзілі ў ёй нешта новае, цікавае, добрае. Вытворчасць Клара Студыя, Вінніца, Украіна. 4-я серыя. Пакайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае. Ян, што нам рабіць? Хто мае 2 вопраткі, няхай дасць таму, хто не мае. І хто мае ежу, няхай зробіць гэтак жа. А нам што рабіць? Нікому не рабіце крыўды. Не даносьце фальшыва і будьце задаволены вашай платай. Ці ты не той Христос, якога ўсе чакаюць? Я не Христос. Дык можа ты пророк? Не, я прыйшоў, каб падрыхтаваць шлях Господу. Дык чаго ж ты хрысціш людзей? Якое маеш права? Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць рамень яго абутку. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым. Вось ягня Божая, той, хто бярэ на сябе грахі свету. Пра яго я казаў. Господи, гэта ты мусіш мяне хрысціць, а не я цябе. Ян, дазволь цяпер, бо гэтак належыць выканаць усякую праведнасць. Гэта сын мой улюбёны, якога я упадабаў. Вадзічка, вадзічка, умый мой тварык. Пімпі, што гэта ты прыдумаў? Нічога, проста сённяшняя гісторыя. Гэтая вада падобная да рэчкі Ярдан. Ага, а Адэля падобная да Яна. Ты што? Чым гэта яны падобныя? Ну, прыгадай. Частуйцеся? Дзякуй. Вельмі смачна. Гэта вы пяклі? Не, гэта быў сюрпрыз для мяне. Памятайце пра сюрпрыз для мамы. Я прыдумала, спячом маме торт. Так, слухаю. Добра. Слухай, Кася, я абяцала пайсці да Тані. Вазьму з сабой Кастуся. Ты тут справішся? Не турбуйся, ідзі. Кася, ну ты даеш. Сапраўдная гаспадыня. Трэба яшчэ ўпрыгожыць. Яшчэ можна гэтую вішеньку.
Што гэта? Гэта падарунак табе на народзіны. Адэля, ну ты малайчынка. Дзякуй. Дачушка, я ў табе не сумняваўся. Малайчына. Паслухайце, гэта зрабіла не я. Не ты, а хто? Не я. Гэты торт зрабіла Кася. У яе сапраўдны талент. Кася? Праўда? У мяне няма слоў. Дачушка, дзякуй. Гэта найлепшы падарунак для мяне. Вось такая Аделя. Не хацела, каб яе хвалілі за тое, што зрабіла сястра. Здаецца, я зразумеў, чым яна падобная да Яна. Давай яшчэ што-небудзь паглядзім. Вядома, наступным разам. На беларускую мову ролі агучвалі Павел Харлачук і Святлана Тимохіна. Пераклад Ольга Гоманова. Рэдактары Надзея Кім, Ліда Наліўка. Агучана па замове братоў Капуцына ў Беларусі. Кінаконг, 2018 год.